дорогие мои, мы сегодня пришли сюда, как якраз адзначыць памяць наших дорогих людей, які уже отошли до лепшего жыцця, якім уже нема з імі, але мы сведчым, што яны жывуць і далей, жывуць разам у Богу. Першае, што мне кінулася ў вочы, хіба я чакала, што я кагосьці такога ўбачу. Гэта сядзеў чалавек у крэсле, крыху такі быў закутаны, бо было дастаткова холадна. І сядзеў сярод стоса кніг, сядзеў у такой цішыні, прывітаўся, запытаўся, хто, адкуль, што, некалькі слоў. І самае большае, што мяне ўразіла, гэта былі яго вочы. Гэты невялікі фільм прысвячаецца айцу Александру Надсену, адданаму беларусу, глыбокаму навукоўцу і вернаму грэка-каталіцкаму святару. Александр Надсен, сапраўднае прозвішча Бочка, нарадзіўся 8 жніўня 1926 году у мястэчку Гарадзея пад Нясвіжам у сям'і настаўнікаў. Скончыў Нясвіжскую настаўніцкую семінарыю і курсы кіраўнікоў Саюзу беларускай моладзі. З 1944 году і да канца жыцця знаходзіўся на эміграцыі. Быў удзельнікам руху супраціўлення ў Францыі, ваяваў у другім польскім корпусе генерала Андерса, быў паранены ў бітве пад Монте-Касіна. У 1946 годзе прыбыў у Великабрытанію, дзе скончыў матэматычны факультэт Лонданскага універсітэту. З 1951 па 1953 гады ён быў стваральнікам і кіраўніком згуртавання беларусаў Вялікай Брытаніі. З першых слоў размовы, пасля прывітання, ён сказаў, што запытаўся, як я стаўлюся да Беларусі. І памятаю, аднойчы у мяне быў такі сябра, які пры першай сустрэчы са мной запытаўся, ці верыш ты ў Бога? Я сказала так, а отец Александр пры першай маёй сустрэчы з ім сказаў, а як ты ставішся да Беларусі? У восень 1953 году Александр Надсен паехаў вучыцца ў грэцкую калегію ў Рыме. 23 лістапада 1958 году атрымаў свячанне святара ўсходняга абраду. У гэтым жа годзе айцец Александр Надсен вярнуўся ў Лондан і стаў адным з беларускіх святароў на эміграцыі. Язэп Германович, Чэслаў Сіповіч, Леў Гарошка і шматлікія іншыя спрычыніліся тады да агульнай Божай справы праводзіць беларускую паству на эміграцыі да Бога. Яшчэ будучы семінарыстам, ён распачаў справу, якую працягваў усё сваё жыццё – пераклад візантыйскай літургіі, народную беларусам мову. Не будучы філолагам, отец Надсен у адзіночку пераклаў увесь велізарны корпус візантыйскай літургіі і іншыя богаслужбовыя тэксты. Ад самага пачатку гэтае натхненне не сустрэла аніякай падтрымкі з боку самых блізкіх і шанаваных ім людзей, яго паплечнікаў у святарстве. Пакуль там было много святароў беларускіх у Лондоне, служылі з этой службы каталіцкай сутняга абраду по церковно-славянску, а отец Александр хацеў, каб можна службу Божую гаварыць у мове народа. І ён перакладаў службу на беларускую мову, і ён не знаходзіў падтрымкі у сваіх калег святароў. Ранее традыцыя так вот нейкай, а ён перакладаў. І вот калі ён меў магчымасць, ён пачаў служыць па-беларуску, і ён сам як мог, там без дапамогі, без не маючы з кім параіцца, ён сам рабіў. І ён па сутнасці за сваё жыццё пераклаў увесь корпус візантыйскай літургіі на беларускую мову. І то, што цяпер вся царква моліцца, гэта дзякуючы яму, это вот так вот па ягоныя пераклады ідуць. І вот што для мяне было заўсёды важна, просто уяўляць это сабе, што мусіць
там полтора-два десятилетия. Вот эта капличка апостола Петра и Павла в Лондоне, в Маренхаузе, была одним местом у свете, где таким вот военчиком у свете, где каждый день литургично по-белорусски за Беларусь отбывалась служба. Отец Александр уважаў, што самае галоўнае даць людзям звяртацца да Бога на зразумелай ім мове. Ён быў натхнёны думкай наблізіць Бога да беларусаў і беларусаў да Бога. Сваім запалам отец Нацан прышчапіў любоў да Беларусі велізарнай колькасці небеларусаў, якія праз яго навучыліся разумець, цаніць і любіць гэтую краіну. Ён асабіста ведаў усіх беларусазнаўцаў сусветных. Все так ці інакш праходзілі праз яго. Альбо прыязджалі в Лондон, альбо там прасілі па перапісцы дапамогі, альбо сустракаліся там на нейкіх імпрэзах міжнародных. І ён ведаў асабіста ўсіх. І вот таксама все асабіста яго ведалі, все асабіста вот, ну, ставіліся да яго з велізарнай не толькі павагай, а любоўю. Отец Нацан быў сапраўдным беларусам і, нягледзячы на тое, што большую частку жыцця правёў далёка за межамі бацькаўшчыны, ён застаўся верным сынам сваёй краіны. Людзі, якія тут ляжаць, я ведаю, якія яны былі тут у жыцці, як яны былі адданыя і справе Божай, і справе беларускай. У іх не было нацыяналізму руского, толькі там Беларусь перадусім, нічого іншого нас не знаць. Так, яны хацелі, каб беларускі народ быў народам Божым, который знайшоў сваё месца у Божай сям'і народаў свету. Отец Александр Нацан быў чалавекам неверагоднай эрудыцыі. Ён свабодна размаўляў на 9 мовах і ведаў традыцыі гэтых народаў, іх гісторыю, музыку, кухню, літаратуру. З 1966 году ён быў дырэктарам школы-інтэрнату імя Кірылы Турлскага пры беларускай каталіцкай місіі, а з 1981 году кіраўніком беларускай каталіцкай місіі ў Великабрытаніі. Ён вызначыў год выдання малой падарожнай кніжкі з Карыны 1522, расчытаў ды ўвёў у навуковы ўжытак аль-кітабы беларускіх татараў, стаў ганаровым доктарам Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта ў Вільні і шмат пісаў. Ягоны даробак налічвае больш за 200 навуковых публікацый, частка з якіх была звязаная з уніяцкай царквой. Некалькі работ пра Магдаліну Радзівіл і гісторыю беларускай уніяцкай царквы потым выліліся ў кнігу, а потым таксама вельмі важнае даследаванне пра дройскіх айцоў Марыянаў, это кніга пра патрыя Аліена, ну і ягоны магнум опус, гэта самая вялікая ягоная праца, гэта біскуп Чэслаў Сіповіч. Это пра першага каталіцкага беларускага біскупа 20-го стагоддзя, з якім отец Александр вельмі шчыльна кантактаваў велізарную частку свайго жыцця, і чыім наступнікам ён стаў у Лондоне у грэка-каталіцкай місіі ў Лондоне. Разам з айцом Чэславам Сіповічам отец Александр у 1971 годзе заснаваў у лонданскім доме Мар'янаў, Мар'янхаусе, беларускую бібліятэку і музей імя Францішка з Карыны. Гэта самая вядомая і самая вялікая беларуская бібліятэка па-за межамі Беларусі. Сярод іншых каштоўнасцяў тут знаходзіцца статут Вялікага княства Літоўскага, датаваны 1594 годам. Отец Александр мужна пераносіў хваробы і стому сталага веку і з вялікай любоўю праводзіў экскурсіі па музеі кожнаму, хто завітваў у Мар'янхаус. Нягледзячы на тое, што моцна фізічна цярпеў, гэта ідэя нацыянальная, яго настолькі моцна жыла, што ён бесконца з такой натхнёнасцю, з такой жывасцю ў вачах распавядаў зноў жа гэтыя моманты, паказваў нейкія такія набыткі, якія з гэтага музея, якія былі вельмі дарагія яго сэрцу, паказваў бібліятэку. І вот да апошняга гэтым жыў, і сапраўды я бачыла, наколькі гэта вялікі скарб, наколькі вялікі скарб, які ён цэніць, і захацелася вось перанесці, напэўна, тое, што ён казаў у сваё жыццё. Апрача кнігазнаўства, отец Александр вельмі глыбока ведаў гісторыю беларускага хрысціянства. Ведаў дакладна даты, імёны, мясціны, дзе і што адбылося.
Ён нават мог распавесці пра рэлігійнае жыццё нашых славутых пісьменнікаў. И Купалу, и Богдановича, але ён не просто цытаваў, вот, скажем, вот, это в школе вывучалі, маглі ведаць. Ён пра іх вельмі добра ведаў. Вот, а калі там трэба было раптам якую-небудзь інфармацыю, добра ведаў, у тым ліку вот, іх рэлігійныя адносіны кожнага з іх, і пра гэта вельмі добра расказваў. Гэта вот, ну, я просто ніколі не чула ні ад кого гэтага. І вот тое, што вот, мае веды, якія ў мяне на гэта ёсць, тое, што я адайце Александра падчаркнула, і потым магла дзесьці зверыць, ёсць тое, што так это дагэтуль нідзе не магла праверыць, што вот на паверхні. Да канца жыцця дарагія яго сэрцу ўспаміны айцец Александр Нацан захоўваў і перадаваў наведвальнікам. Ён распавядаў пра святароў, пра блізкіх і далёкіх гасцей, пра людзей, якія сваёй працай і натхненнем пакінулі свой адбітак у ягоным жыцці. Отец Сергей Стасевич показаў мне шматлікія альбомы, расклаў там, дзе была дзейнасць, ну, як пра дзейнасць айцоў Марыянаў. Вось, я тады рыхтавала, шукала матэрыялы пра айца Льва Гарошку, трэба было знайсці фотаздымкі і так нейкія такія працы публіцыстычныя. Вось, і сказаў, што ніхто лепш, чым айцец Александр, табе не распавядзе, што ёсць на гэтых фотаздымках, таму калі хочаш больш даведацца, то трэба з ім паразмаўляць. Мы дамовіліся на раніцу. Вось, ён прыйшоў таксама вельмі рана, ён мала спаў зусім у апошнія часы. Вось, ён прыйшоў і пачаў распавядаць мне пра тых людзей, которые былі на фотаздымках, памятаў усе імёны, памятаў год, памятаў нейкія справы. Ён не памятаў нейкіх такіх рэчаў штодзённых ужо, мог забыцца там, як мяне завуць, але ён не памятаў вось тое, што было ў ягоным жыцці, гэта вялікі такі фундамент. І распавядаў пра кожнага святара, распавядаў пра кожнага госця, які да яго завітваў, пра працу, пра гэту іхнюю натхнёнасць, як бы дагэтуль бы так жыў і перадаваў гэта. На зямлі усе людзі ёсць людзі часова, і кожны з нас жыццё будзе канец, і мы памрем. Важна, як мы паміраем, чи мы паміраем Богу, і якую памяць па себе пакідаем. І памяць это, як ёсць першая памяць у людзей, ці добрая памяць у людзей. Вось, і людзі перадаюць. А таксама, яшчэ важнейшая, памяць у Бога. З асобай айца Александра Нацана звязана яшчэ адна, вельмі важная і адначасова трагічная для нашай бацькаўшчыны падзея – беларускі Чарнобыль. Калі здарылася чарнобыльская катастрофа, краіны захаду сталі дапамагаць пацярпелым на ўкраіне і Расіі. Менавіта айцец Александр быў першым на захадзе, хто назваў Чарнобыль беларускай трагедыяй. Все, што адбывалася на Беларусі, вельмі глыбока ў ім адгукалася, ну і зразумела, што чарнобыльская катастрофа была для яго надзвычай велізарнай трагедыяй, асабліва ў тым сэнсе, што Чарнобыль на Украіне, Украіна ў Савецкім Саюзе, Савецкі Саюз гэта Расія, і весь свет там перажывае за Расію, за Украіну, там нікуды дапамогу дае, а нікому ж не казалі, што асноўныя пацярпелыя былі то ў Беларусі. І вот ён якраз пра гэта гаварыў, ён пра гэта пісаў, ён ездзіў, ён быў у Францыі, у Нямеччыне, дзе мог на радыё выступаў, он расказваў, што гэта Беларусі. Вот ён сабраў гуманітарны груз, сабраў, які мог, проста ён не ведаў, што тут трэба. Ён не ведаў, што тут адбываецца, і паехаў у Беларусь. Гэта быў першы прыезд айца Нацана на Беларусь пасля перарыву ў некалькі дзесяцігоддзяў. А
Апошні раз айцец Александр быў на Беларусі ў 1944 годзе, амаль паўстагоддзі таму. У сучаснай жа Беларусі ён ведаў толькі аднаго чалавека, айца Яна Матусевіча, які быў у яго ў Лондоне на канферэнцыі па 1000годдзі хрышчэння Беларусі. Айцец Александр вельмі спадзяваўся, што той яго сустрэне. І ён прыязджаў ранняй раніцай, там дзесьці вот перад 5-й раніцы прыходзіў на вакзал ягоны цягнік. І вот тут я заўсёды уяўляю, потым, калі я яго ўжо вельмі добра ведала, я уяўляю, што гэта для яго было. Ён прыязджае на перон, ён вельмі спадзяецца, што айцец Яна яго сустрэне, таму што ён нічога не ведае, што тут і як. І ён бачыць на пероне натоўп. Бачыць там дзесьці, вось, можа, там з 150, не менш, а то і больш чалавек, можа, пару сотень чалавек, яшчэ з расцяжкамі чарнобыльскі шлях вялікімі. І ён думае, што тут адбываецца. І чарнобыльскі шлях, яго это хвалюе, ён узрушваецца, ён выходзіць з цягніка у спадзяванні зноў-такі, што яго сустракае айцец Ян Матусевіч, даведваецца, што гэтыя людзі прыйшлі сустракаць яго. Айцец Александр прыехаў у Беларусь пры першай магчымасці, і штогод, столькі колькі мог, ён прывозіў сюды караваны лекаў. Ён вазіў лекі і прыходзіў сам у шпіталі, сядзеў з дзеткамі ў анкалагічных сядзеннях, размаўляў з людзьмі, а таксама прымаў пацярпелых ад Чарнобыля дзетак у лонданскім Марыян Хаус. Як ведаеце, я у першую чаргу святар. І што такое святар? Святар павінен быць пераймальнікам і паслядоўнікам свайго, так сказаць, кіраўніка, галоўнага Господа нашага Ісуса Христа. І Ісус Христос прыйшоў на зямлю і сказаў: «Я не прыйшоў, каб мне служылі, але каб паслужыць, так, і даць, правда, і даць жыццё вечнае для многіх». Айцец Александр Надсон быў адданым беларусам і навукоўцам, але перадусім ён быў верным уніяцкім святаром. Ён быў святаром больш за 55 гадоў. Больш чым паўстагоддзі ён штодзённа служыў боскую літургію. З 1986 году ён стаў апостальскім візітатарам для беларусаў-католікаў у замежжы. Ён прывёў да Бога шмат каго са святароў і вернікаў сённяшняй уніяцкай царквы. Отец Алесь, разумееце, ён быў таксама святаром. Мы можам пра яго ўзгадываць, ведаеце, як пра вялікага беларуса. Мы можам пра яго ўзгадываць, разумееце, як пра пісьменніка, як пра даследчыка. Ён сапраўды быў ім, але перад усім ён быў святаром. Перад усім ён быў тым, хто, разумееце, чыніць волю Божью. Перед усім ён быў тым, хто прыводзіць людзей да Бога, хто адкрывае Бога людзям, хто дае, паказвае гэтую дарогу. І шмат хто тут прысутных і ў Менску, і ў Беларусі можа засведчыць, што мяне хрысціў айцец Алесь, мяне першую споведь я прыняў ад айца Алеся, я праз айца Алеся атрымаў пакліканне да святарства. Разумееце, мы можам пра яго узгадываць зараз, але перад усім ён быў святаром, ён быў тым, хто служыў. Вернасць чалавека праяўляецца ў яго справах. Такімі справамі з'яўляюцца штодзённая літургія больш за паўстагоддзі, пераклад візантыйскіх літургічных тэкстаў на родную беларускую мову, нягледзячы на непаразуменне і непрыманне ад паплечнікаў. Смеласць стаяць у неспрыяльных абставінах на тым, што лічыш слушным, што лічыш Божай справай. Ласкай Божай менавіта айцец Александр Надсон першым адслужыў беларускую візантыйскую літургію на Беларусі. Для тых маладых і немаладых грэка-католікаў, хто пачаў цікавіцца царквой, ён прынёс жывога Бога. Ён стаўся тым гарчычным зернем,
якое ператварылася ў моцнае дрэва. Вельмі ўдзячная Богу за тое, што пашчасціла мне нажывую паразмаўляць з ім, паразмаўляць і убачыць, што значыць стаяць за Беларусь, што значыць быць трывалым за Беларусь, што значыць быць смелым у сваіх поглядах і не гледзячы ні на што бараніць іх, бо менавіта такім ён для мяне застаўся і з вялікай чысцінёй у вачах. Дорогие белорусские детки, Папа Римский вас витает и упрошивает Створителя неба, земли, вот кожной истоты на земле, об литости для вас и ваших семьяв, что живут у Чернобыльской зоне, как бы выросли здоровые, подякуємо итальянским верникам за ихнюю любовь до вас, белорусские дети.